Тысячы хворых і тысячы памерлых. Медыкі б'юць у званы. Абавязковы масачны рэжым і нават пакаранні за яго. Лекары заклікалі рабіць прышчэпкі і ўсё да сёння, калі выйшаў галоўны лекар-самазванец і зрабіў шэраг заяваў, што і маскі не зусім абавязковыя, хаця вакцынавацца нібы неабходна. А міністру Піневічу дадзеная парада рабіць так, як рабілі ў першую хвалю. І тут я б нагадаў, што было ў гэту самую першую хвалю. Менавіта тады навучыліся хаваць статыстыку, бракавала масак і абароннай вопраткі лекаў. Пахаванні адбываліся без развітання ў закрытых трунах, а дыягназы пісаліся далёкія ад каронавіруса. Вітаю, спадарства, Сергей Падсасонны, вы глядзіце студыю «Белсат». І адразу, спадарства, на пачатак з 26 траўня і да 1 лістапада гэтага года Украіна ўвяла эмбарга на пастаўку электраэнергіі з Беларусі і Расіі з мэтаю канчаткова адмовіцца ад паставак да 2023 года. Такую стратэгію агучыў міністр замежных справаў Дмітро Кулеба. Але, імаверна, менавіта з наступнага месяца імпарт вымушана адновіць з прычыны рэзкага падаражэння паліва. Украінскія цеплаэлектрастанцыі закупілі ў 4 разы менш вугалю, чым планавалася. Сцвярджаюць, што тыдзень таму прадстаўнікі украінскага энергаатаму правялі перамовы з уладамі Беларусі на гэты конт. Ці праўда? Так, сцвярджаюць энергетычны аналітык Вольга Кашарная. А энергаатам паабяцаў адказаць на запыт Белсату. Пра гэта, але цягам 5 працоўных дзён. Абсолютно проверенная информация из нескольких источников, что представитель энергоатома, а именно вице-президент энергоатома, гражданин ФРГ Хартмут Якоб, который временно исполняет обязанности директора подразделения «Энергоатом Трейдинг», и заместитель директора этого подразделения Ирину Кухаренко по юридическим вопросам, были в командировке с 11 по 13 октября. Они вернулись 13-го, и вечером было совещание закрытое. Вот. Значит, также известно из проверенных источников, что предметом командировки это были переговоры с Белэнерго. Я убеждена, что они это сделали с разрешения или по поручению Офиса президента Украины и министра Германа Галущенко, министра энергетики. Потому что это слишком чувствительный международный вопрос. И Украина реагировала на репрессии и убийства активистов. И вот это вот то, что убили активиста белорусского здесь в Киеве, вот это очень чувствительный для международного имиджа Украины вопрос, но они поехали. Теперь я узнала из другого источника, которому я тоже доверяю, но это пока один источник, что речь идет об импорте 900 миллионов киловатт-часов электроэнергии из Беларуси. И как мне сегодня уже дополнили этот источник, что речь идет об импорте в декабре. І яшчэ адно ноу-хау ад Александра Лукашэнкі. Хаця кадравыя пертурбацыі ён, падавалася б, ужо мала каго здзіўляў гэтым усім, але летась напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў ён адправіў у адстаўку ўрад краіны на чале з Сергеем Румасам, а на пасаду прэм'ер-міністра прызначыў Рамана Галоўчанку, які дагэтуль быў старшынёй дзяржаўнага ваенна-прамысловага камітэту. Пасля выбараў Лукашенка не раз тасаваў сілавікоў па пасадах, у тым ліку тых, хто прымаў актыўны ўдзел у разгонах мірных пратэстаў. Але апошняе прызначэнне, бадай, найбольш выклікае непаразумення. Карыстаючыся магчымасцю для асабліва дасведчаных, якія ці то хайпуюць, ці то посцяцца ў інтэрнэце з нагоды маіх кадравых прызначэнняў, напэўна, гэта натуральны працэс пасля выбараў, як у кожнай дзяржаве.
Андрей Швед, кіраўнік Дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў 9 верасня 2020 года ідзе на павышэнне, стаўшы генеральным пракурорам Беларусі. Старшыня КДБ Валерый Вакульчык 3 верасня прызначаны дзяржаўным сакратаром Савету бяспекі, але займае гэтую пасаду нядоўга. 29 кастрычніка 2020 года становіцца упаўнаважаным прадстаўніком прэзідэнта ў Берасцейскай вобласці. Міністр унутраных справаў Юрый Караеў у гэты ж дзень пераходзіць ва ўпаўнаважаныя прадстаўнікі прэзідэнта ў Гарадзенскай вобласці. Ягоны намеснік Александр Барсукоў у сваю чаргу займае гэткую ж пасаду ў Менску. Абодва яны былі актыўнымі ўдзельнікамі разгону акцый пратэсту ў паслявыбарчы перыяд. У лістападзе генеральны пракурор Беларусі Александр Канюк становіцца надзвычайным і ўпаўнаважаным амбасадарам у Арменіі, а дзяржаўны сакратар Савету бяспекі Андрей Ракаў амбасадарам у Азербайджане. Вадзім Сіняўскі, генерал-майор унутраных войскаў 11 сакавіка гэтага ж года, прызначаны міністрам надзвычайных сітуацыяў. Дмітрий Гара, намеснік генеральнага пракурора, у гэты ж дзень стаў кіраўніком следчага камітэту. Мікалай Шкрэт, афіцэр, самбіст і дзюдаіст, бадай самая таямнічая прыбліжаная да Лукашэнкі асоба з 10 верасня 2021 года, прызначаны намеснікам начальніка службы бяспекі прэзідэнта. Намеснік міністра унутраных справаў Сергей Хаменка з 18 кастрычніка 2021 года займае пасаду міністра юстыцыі, замяніўшы Олега Сліжэўскага, які быў міністрам амаль 10 гадоў. Ваеннаначальнік, намеснік старшыні КДБ Олег Чарнышоў 18 кастрычніка сёлета стаў намеснікам старшыні прэзідыуму Нацыянальнай акадэміі навук. Прызначэнне ператасоўкі, але што гаспадарства змяняе? Бадай, самае галоўнае пытанне таксама і да той карцінкі, якую мы маглі пабачыць напярэдадні, калі былі замазаныя, па сутнасці, усе постаці, якія сядзелі на паседжанні з Александром Лукашэнкам. І калі б мы таксама працавалі ў такім цэнзураваным выглядзе, то таксама можна было б тут зрабіць рэтуш, але тут цэнзуры няма, пагэтаму нас бачна. І ў студыі ўжо мой спадарства госць, аналітык Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі, спадар Андрэй Ягораў. Вітаю. Добрый дзень. Спадар Андрэй, якія ў вас думкі ўзніклі, калі пабачылі гэтую карцінку з БТ, дзе ўсё затушавана апроч Лукашэнкі? Ну, гэта, конечно, вельмі смешна выглядае, як невядомыя бацькі ў рамане Стругацкага. І, ну, вот відавочна, што выглядае таксама як хунта такая ваенная. Усе там у вайсковых мундзірах гэта бачна, але там твараў няма. І выглядае як такая канспіратыўная там урад Беларусі. Калі глядзець на гэта з такога паліталагічнага гледзяшча, на гэтых асобаў, якія, ну, відавочна ў вайсковых мундзірах, але твары, якіх мы не павінны ведаць, як лічыць Александр Лукашенко, то у якой ужо структуры мы знаходзімся? Гэта хунта, пра якую пішуць, ці гэта ўсё ж такі яшчэ не зусім тое? Ці скіроўваемся ў гэтую хунту? Ну, хутчэй, гэта тренд, які ідзе там у Беларусі, гэта, так бы мовіць, распаралельванне уладнай групоўкі і інстытутаў дзяржавы, дзе фактычна вось гэтая уладная групоўка, яна абапіраецца выключна на гвалт, вайсковую сілу, на такі вот паліцэйскі кантроль, які ўсталёўваецца і над дзейнасцю грамадзянскай адміністрацыі. Таму, ну, вот гэта нагадвае такую, хутчэй, мафію, там, як Владзімір Маскевіч казаў, аб'яднаную злочынную групоўку, да? І таму і вот і хаваюцца іх твары, да? Тому што мы не можам ведаць, хто сапраўды там кіруе мафіяй, там, таму вот і хаваецца, хто гэта насамрэч. А як мяркуеце, гэта таксама унутраны, унутрыструктурны, унутрысістэмны страх перад грамадствам? Ёсць, канешне, і страх тут, але хутчэй гэта, ну, такі тренд да как бы выбудоўвання там унутранай лаяльнасці ўнутры гэтай сістэмы. І страх тут яшчэ як бы ў тым, што гэтыя людзі, яны баяцца тое, што яны могуць стаць ахвярамі
ну, самой дзейнасці ўлады, то бок гэтая сістэма можа пажыраць сваіх. Яны таксама баяцца, што у пэўнай сітуацыі яны самі будуць такімі ахвярнымі казламі для пэўнай сітуацыі. І таму вось ёсць яшчэ перасцярога там асабістая, што вось гэтая лаяльнасць, яна ўрэшце раз не гарантуе поўнай бяспекі. А гэтыя асобы за сталом Александра Лукашэнкі, апроч таго, што яны злучаны адным сталом, яны злучаныя крывёю таксама, як любіць часта Александр Лукашенко рабіць? Ну, канешне, гэта так. Яны злучаныя вось гэтай сістэмай гвалту, усталяваныя над усёй краінай, над грамадствам, у якой таксама пралілася кроў. Да? Мы пра гэта ведаем, былі ахвяры, мы ведаем таксама, што загады ішлі з самага верха там гэтай сістэмы. Таму так, яны павязаныя тут і крывёю. У дзяржаве, дзе не працуюць законы, дзе суды не працуюць, па сутнасці маем прававы дэфолт, павінны быць хаця б грамадскія арганізацыі, але мы ўсе цудоўна ведаем, што адбылося апошнім часам. Знішчаная па сутнасці, калі не ўсе, то абсалютная большасць грамадскіх арганізацыяў трэцяга сектару. Гэта дарога таксама куды? Ну, гэта неверная канстатацыя сама па сабе. У Беларусі не знішчаны арганізацыі грамадзянскай супольнасці. Там была вельмі сур'ёзная атака на грамадзянскую супольнасць, якую грамадзянская супольнасць перажыве, бо гэта не першая. Бо людзі засталіся і працуюць. Людзі засталіся і працуюць, засталіся і арганізацыі. То есть мы маем зараз колькасць ліквідавальных арганізацый, яна не перавышае 10% усіх арганізацый, якія там дзейнічаюць у Беларусі. Не ўсе патрапілі пад ліквідацыю, як бы некаторыя змаглі зарэгістравацца ізноўку. Там таксама ёсць збоі сістэмныя ўнутры там самой улады, якая хоча, канешне, паквітацца з усёй грамадзянскай супольнасцю Беларусі, але не можа гэта зрабіць у тым праз сістэмныя абмежаванні. На месцах гэтыя загады выконваюцца не так р'яна, так бы мовіць. То бок яны паказваюць, што так, мы робім, што вы ад нас хаціце, але дэ-факта яны спрабуюць захаваць частку карыснай для выканання, так бы мовіць, гаспадарчых задачаў грамадзянскай супольнасці. І таму там ёсць розныя спробы дамоўленасцяў некаторых з такімі, скажем, праўладнай часткай арганізацыяў, там больш як бы лаяльнымі да сістэмы. Ну, якія могуць таксама, напэўна, з захаду штосьці пацягнуць на карысць дзяржавы у тым ліку? Так, менавіта, бо гэтая сістэма арганізацыяў, шмат з якіх нават там ліквідаваных, які мы бачылі, ніколі не мелі ніякай палітычнай сутнасці як бы у саміх сабе. Яны былі вельмі карысныя там нават для гэтага рэжыму, таму што яны засвойвалі частку там заходняй там дапамогі там разам з гэтай самай дзяржавай, рэалізуючы з імі разам праекты. І зараз вось гэта атака, гэта таксама ў пэўным сэнсе такі эксцэс выканаўцы, дзе там ворагаў хапаюць там, дзе іх фактычна няма. З іншага боку, на захадзе, адкуль могуць пайсці нейкія сродкі, гранты, што таксама дзяржаве патрэбна, цудоўна разумеюць, з кім маюць дачыненне, што, напрыклад, калі гавораць, што мы пусцім сродкі на барацьбу з каранавірусам, то гэтыя сродкі могуць пайсці зусім у іншым кірунку. Напрыклад, Нямецчына адкрыта гаворыць пра тое, што Александр Лукашенко – гэта галава злачыннай групіроўкі, які кіруе гандлем людзей, хаця бачаць таксама праблему і ў Маскве. Тое, што Александр Лукашенко, магчыма, арганізуе гэтую нелегальную міграцыю, гэта стралянне сабе ў калена? Ну, Лукашенко гуляе ў небяспечную гульню тут, але з вельмі высокімі стаўкамі, і можна разглядаць гэтую сітуацыю як такую спробу арганізацыі тотальнай вайны, дзе адзін бок не мае ніякіх маральных абмежаванняў. Гэта як бы беларускі бок. Ён правакуе гэты крызіс і можа пайсці на самыя вычварэнскія крокі, его нічым не абмежаваны, ён можа дазволіць загінуць гэтым сотням людзей як бы зімой, калі зменіцца
надвор'я, а еўрапейскі там звяз да гэтага можа быць не падрыхтаваны у тым сэнсе, што ён не можа дапусціць гэтага і не мае прынцыповага вырашэння там гэтага крызісу. І крызіс можа стаць вельмі сур'ёзным для еўрапейскага грамадства, калі не будзе знойдзена больш яснае практычнае вырашэнне гэтага крызісу. І Лукашенко якраз разлічвае на вось гэтую крык еўрапейскай прэсы, незадаволенасць еўрапейскага грамадства, якое вымусіць урады паддацца на шантаж Лукашенко. Ці гэтыя групы не стануць таксама праблемай унутры Беларусі, бо ўсё ж такі гаварыць пра беларусаў, што мы такія талерантныя, гэта адно, але ці мы такія талерантныя ўсё ж такі? Ну, мы, па-першае, не талерантнае, беларускае грамадства не талерантнае, яно там хутчэй насцярожана адносіцца да любых чужакоў, там, якія прыязджаюць у Беларусі. Мы нават нашых сяброў там з усходу, там, рускіх любім на аддаленні. Там, калі яны прыязджаюць у Беларусь, ну, мы можам пабачыць, як адносіцца мясцовае насельніцтва, калі там шмат расейцаў з'яўляецца ў нейкім там малым горадзе, якое прыязджаюць. Це далёка да талерантнасці. Але гэта не адна з праблемаў, бо эмігранты, якія прыязджаюць, яны шмат з іх сапраўды знаходзяцца ў даволі там крызіснай сітуацыі. Яны сацыяльна незабяспечаны, яны не разлічвалі на тое, што яны застануцца надоўга, як бы тут у іх няма там даходу, ім трэба як бы дзесьці ўладкоўвацца, а калі іх спробы па 6 сотен праз кожны дзень перайсці мяжу, то мы можам уявіць, колькі іх можа быць як бы ў Беларусі, то бок гэта можа быць на некалькі тысячаў, калі там не 10, магчыма, тысячаў уже гэтых мігрантаў. Гэта як бы пачынае быць сацыяльнай праблемай, часткова як бы беларускі ўрад сам пападае ў такую праблемную сітуацыю, і мы бачым такія непаслядоўныя крокі. З аднаго боку ім трэба забяспечваць гэты ціск мігрантаў, а з іншага боку, а што рабіць, калі яны акупуюць аэрапорт? І тады яны пачынаюць не выдаваць візу, нейкім чынам спрабаваць рэгуляваць, але не ўсё ўжо можна адрэгуляваць. Вельмі вялікі поток гэтага ўсяго. Таксама яшчэ адна праблема, з якой тут усе вымушаны, безумоўна, змагацца, гэта каронавірус. Перад выбарамі ў Беларусі Александр Лукашенко захоўваўся так, што смяяўся з гэтага ўсяго, так, усе мы гэта памятаем, называючы там псіхозам ці яшчэ чымсьці гэты каронавірус. І тады аналітыкі гаварылі пра тое, што гэта была адна з прычынаў, чаму людзей гэта раззлавала, і яны пайшлі і на выбары, і на гэтыя мітынгі, і гэтак далей. Безумоўна, не толькі гэта. Цяпер Александр Лукашенко кажа, што ізноў трэба сябе так паводзіць, хаця сітуацыя крытычная, і пра гэта раз-пораз выцякае інфармацыя праўдзівая, статыстыка абсалютна жахлівая. Ці гэта можа быць таксама прычынай нейкага зрыву? Вы маеце на ўвазе нейкія вяртанні вылічаных выступаў у сувязі з незадаволенне грамадства. Незадаволенне грамадства ёсць. І грамадства даволі востра рэагуе і на крызіс, звязаны з каронавірусам зараз. Гэта апошняй хвалі, таму што яна вельмі вострая. І як бы людзі звяртаюць увагу на яе, яны чытаюць пра гэта навіны, яны пра гэта турбуюцца, гэта іх страшыць у прынцыпе. І часткова гэта пераносіцца як віна на беларускую ўладу, бо хто вінаваты? Вінаваты той, хто фактычна кантралюе сістэму здравааховы ў Беларусі. Сама сістэма здравааховы. Даверу да гэтай сістэмы няма. Калі мы паглядзім сацыялагічныя пытанні, то да дзяржаўных органаў вельмі нізкі ўзровень даверу беларускага грамадства. І таму гэта робіць свой унёсак у такое напружанне беларускага грамадства. Але гэта не абавязкова будзе выражацца ў працэсах палітычнай мабілізацыі, пераходзе гэтага ў простыя палітычныя патрабаванні і вяртанне на нейкія пратэсныя актыўнасці ў том выглядзе, як яно было, таму што хутчэй грамадства знаходзіцца ў стане такой дэмабілізацыі палітычнай зараз, звязанай
звязаныя ў тым ліку з гэтымі просто кашмарнымі масавымі рэпрэсіямі супраць людзей. Александр Лукашенко ўвесь час кажа пра тое, што мы перамаглі, што ўсё стабільна, што ўсё пад кантролем і так далей. Але вось гэты прыклад гэтага круглага стала, за якім сядзяць сілавікі, так званыя заратушаваныя, хіба сведчыць пра штосьці іншае. Таксама ўвесь час ідзе змаганне з грамадзянскай супольнасцю, а таксама ўзнікае жаданне і застрашыць ад тых, хто ніякім чынам не рэфармуецца, выпіхнуць іх у замежжа. Цяпер узнікае яшчэ такі момант, пра які вось тут загаварылі, што трэба пазбаўляць беларусаў тыя, якія ў замежжы, грамадзянства, што ніякімі ні актамі юрыдычнымі не можа быць пацверджана, але хіба тут ужо не да права. Вы, я, напэўна, тут можам быць пазбаўленыя згодна з гэтымі рэплікамі грамадзянства. Трэба заўважыць, што яшчэ год таму уносілі спецыяльныя змены ў закон аб грамадзянстве, які уводзіў норму пра пазбаўленне грамадзянства. Тады таксама абмяркоўвалася вось гэта сітуацыя з магчымасцю пазбаўлення грамадзянства, так мовіць, нелаяльнай публікі ў дзяржаве, тых, каго сёння называюць экстрэмістамі і гэтак далей. Але тут важна тое, што гэта наўпрост вяртанне такіх практыкаў, якія былі у Савецкім Саюзе, калі прыгадаем таму нацысцкай Германіі. То бок гэта сведчыць пра тое, што на сённяшні час вось такая трансфармацыя рэжыму ідзе ў бок такіх таталітарных практыкаў больш. Мы памятаем проста, што там у Савецкім Саюзе гэта былі дзесяткі людзей, пазбаўленыя грамадзянства ў свой час, і гэта былі там выбітныя культурныя дзеячы, навукоўцы, там і гэтак далей. А ў нацысцкай Германіі гэта ўвогуле былі такія масавыя практыкі пазбаўлення грамадства, там дзесьці там некалькі дзесяткаў тысячаў людзей было. Хунта, нямецчына фашыстоўская, найгоршыя савецкія прыклады, гэта тое, што ў двухкосе ёсць на што раўняцца Александру Лукашенку. Дзякую вам за гэтую размову. Андрэй Ягораў, аналітык Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі, гаспадарства, маім і вашым госцям. Урад Латвіі тым часам падоўжыў надзвычайнае становішча на мяжы з Беларусю ажно на 3 месяцы да 10 лютага 2022 года. Праз неспрыяльную сітуацыю з мігрантамі, якія відавочна яшчэ наплываюць, і сітуацыя не паляпшаецца. Пра спробы нелегальнага перасячэння мяжы паведамляе служба аховы дзяржаўнай мяжы Літвы. Дзяржаўная памежная ахова Латвіі папярэдзіла спробы перасячэння мяжы з Беларусію 15 замежнікамі. Нікога не затрымалі. За мінулыя суткі на тэрыторыі Літвы не пусцілі 149 чалавек, якія намагаліся перайсці мяжу ў непрызначаным для гэтага месцы. Гэта, аднак, з самых вялікіх колькасцяў мігрантаў па паказчыках з пачатку жніўня. Ад сёння на мяжы з Беларусію патруляванне пачынае весці французскі верталёт з экіпажам. Александр Лукашенко правёў нараду ў справе эпідэмічнай сітуацыі ў Беларусі і захадаў, што робяцца для супрацьдзеяння распаўсюду ковіду ў нашай краіне. Адною з тэмай настаўлення для чыноўнікаў Лукашенко абраў заклік не паддавацца фэйкам, якія праз інтэрнэт, што, як ён лічыць, стаў полем палітычнай бойкі. Распаўсюджваюць тыя, хто асеў за мяжою, як ён кажа, і жадае расхістаць краіну. Если вы поселились и живете в интернете, Господь с вами. Если вы там живете, там сидите, толку не будет. Им надо всколыхнуть страну. Все они сидят за границей и начинают тут сейчас гвалтом кричать. А там в какой-то больнице информацию получили, что сегодня каких-то 20 мешков взяли для морга. Ну да, взяли, допустим, 20 мешков, 20. Это что, значит, что умерло 20 человек? Нет. Или какой-то, цитирую, какой-то врач села с какого-то заявил о чем-то. Какой врач? Где это все произошло? Или, допустим, ворши заполнили больницу, которую я недавно штурмом строил, вон Головченко посылал, переполнили эту больницу. Почему не докладываете, что там ворши катастрофа? Вот вам эти фейки рассылаются,
Да, ситуация напряженная, поэтому люди начинают нервничать. Начинается тот психоз, который был в первую волну. А вы теперь уже убеждены, что психоз – это беда. Это беда, это усложнение болезни умножай на 10. Если человек воспринимает этот ковид хуже, чем 4 степени или стадии онкологию, но вы понимаете, что такого человека вылечить очень сложно. Поэтому людям нужна компетентная оценка ситуации. Фейкі, антыфейкі, пра якія гаворыць Александр Лукашенко, сам іх стварае, абвяргае і ўрэшце невядома, чаму верыць, чаму давяраць, адкуль браць тую ці іншую інфармацыю. Пра ўсё гэта паразмаўляем з дырэктаркай па даследаваннях Еўрапейскай экспертнай асацыяцыі з Украіны. Спадарыня Марыя Аўдзеева ўжо з намі на сувязі. Вітаю. Вітаю вас. Спадарыня Марыя, захад ва ўсім вінаваты, кажа Александр Лукашенко, усё зло ідзе адтуль. Гэта ўсё мы чуем дзесяцігоддзямі, чулі дзесяцігоддзямі ў савецкі час. Гэта ўсцяж працуе? Это очень удобно, когда есть на кого можно переложить вину за то, что происходит внутри страны. Очень удобно формировать образ врага. И пропаганда белорусская, государственная, и также при поддержке кремлевской пропаганды, она этот образ врага формирует постоянно. И с 2020 года это только усилилось. Конечно, и что касается ситуации с ковидом, то, что говорит Лукашенко, и то, что транслируют государственные каналы белорусские, полностью соответствует этому. То есть я удивлена, что он вообще сейчас не сказал о том, что коронавирус – это выдумка, значит, рептилоидов, которые хотят поработить мир, потому что это был один из таких популярных фейков, популярных нарративов дезинформации о том, что это искусственно созданное кем-то заболевание, которое вот для того, чтобы там либо сократить население, либо еще для чего-то используется. Поэтому, в общем-то, очень удобно, конечно, эти все брать вещи и использовать их для того, чтобы и самому об этом говорить, и показывать, что вы вот здесь не понимаете, а слушайте меня, лечитесь в бане, и, в общем, все будет у вас хорошо. Ну так, пра лазню, кажа Александр Лукашенко, казаў там пра гарэлку, трактар, хакей, тлустую ежу, ешце сала і гэтак далей. Усё, канешне, гэта жарты жартамі, але у шпіталях Беларусі, ну і ў іншых краінах, безумоўна, таксама ёсць праблема. Паміраюць тысячы людзей. І ў гэтай сітуацыі таксама накладаецца вось гэтая прапаганда, пра гэтыя прышчэпкі, напрыклад. І ў гэтай сітуацыі дзе браць інфармацыю, як яе спраўдзіць? Эта проблема началась еще с самого начала пандемии в 2020 году, когда она всколыхнулась, началась Всемирная организация здравоохранения, даже ввела такой термин инфодемия, который, то есть пандемия и информационное ее сопровождение. Он говорил о том, что слишком много появилось разноречивой информации в онлайне, которая человек не может в ней разобраться, он в этом тонет. И поэтому многие государственные структуры, такие как и международные, такие как ВОЗ и другие, они стали делать специальные каналы, на которые можно обратиться для того, чтобы получить надежную информацию о состоянии дел, о методах, о вакцинации и прочем. Плюс, кроме этого, соцсети, которые стали основным источником распространения дезинформации о коронавирусе и о вакцинации. Потому что сами соцсети, в общем-то, располагают к быстрому распространению любой информации. Кроме этого, разнообразные мессенджеры стали теми площадками, через которые люди друг другу пересылали сообщения, что вызывало общее ощущение тревожности. Так вот, соцсети постепенно начали вводить ограничительные меры. Наверное, все видели о том, что в Фейсбуке, если что-то постишь, касающееся коронавируса, то выскакивает такое предупреждение, что эта информация
о ковиде, вы можете получить правильную там-то, и есть ссылка. То же самое YouTube, он стал блокировать различные ролики, в которых говорится о вреде вакцинации, о том, что ну, какие-то там могут быть последствия негативные, ну, имеется в виду такие конспирологические всякие версии. И кроме этого, из последних нововведений YouTube вообще стал блокировать видео, в которых, в принципе, направлены против вакцинации все, не только против вакцинации в отношении коронавируса. Но тут нужно сказать, что одним из таких скажем, основных двигателей появления всех этих фейков и дезинформации в русскоговорящем интернет-пространстве стала Россия, российская государственная пропаганда, потому что в начале, то есть когда только пандемия развивалась, мы имели место с инфодемией, российские государственные медиа говорили о том, что, то есть, ну, фактически стали площадками, откуда были запущены вот эти вот дезинформационные нарративы, как о том, что это искусственно выведенный вирус, что его цель там, что чего-то ну, как бы поработить кого-то, уменьшить население, о том, что вакцинироваться не нужно, о том, что вакцинация – это, значит, чипы, Билл Гейтс и так далее. Только потом, когда Россия увидела, что это бьет и по ней тоже, что там также люди не хотят вакцинироваться, и у них тоже растет ощущение тревожности, и уровень вакцинации не растет, потому что люди просто отказываются вакцинироваться. Дезинформацию уже очень сложно остановить. Если ты ее уже раз запустил, рассказал про чипы, то люди уже потом ее начинают передавать друг другу сами. То так теперь уже Россия тактику изменила, и основная теперь ее как бы нарратив направлен на то, что надо, значит, очернять вакцины, которые используются в ЕС и в США, и говорить о том, что единственная вакцина, которая работает, это спутник Ви. Вот. Ну, то есть теперь вот основной нарратив у них такой. Ну гэта як у камуністычныя часы таксама прапаганда казала пра тое, што на захадзе вельмі шмат тавараў, таму што яны такія дрэнныя, што іх ніхто не купляе. Гэта вось той же самы анекдот, канешне ж. Але калі глядзець на справу вельмі сур'ёзна, то гэта вялікая структура гібриднай вайны, правда? Да, конечно, потому что это сеет панику, хаос, а паника и хаос – это как раз та ситуация, которой очень легко воспользоваться. Вообще те страны, которые на государственном уровне занимаются пропагандой и дезинформацией, их не так много, все их хорошо знают, они, в общем-то, всегда ищут ситуации, которые можно использовать. А здесь сама пандемия коронавируса – это такая глобальная ситуация хаоса, которой можно пользоваться в своих интересах, продвигая те нарративы, которые нужны. То есть сначала мы видели, была так называемая масковая дипломатия, это когда показывалось, что оказывается помощь масками. Потом, значит, это были врачи, которые оказывают помощь. Потом сместился акцент на приоритет одной вакцины над другой. Ну и вообще во всех сферах, то есть так как в целом ситуация такая, что люди обеспокоены, люди встревожены, люди не знают, чему верить, ими очень легко манипулировать, и то, что все ушли в онлайн, все ушли в соцсети, и там даже старшее поколение пользуется мессенджерами постоянно, это вообще создает такие идеальные условия для того, чтобы распространять любую информацию, касающуюся коронавируса и выходящую за ее пределы, потому что ну, в этом же среде можно, в принципе, все, что угодно распространять и связывать это каким-то образом с пандемией и с тем, что сейчас происходит. Спадарыня Марыя, напрыканцы нашай размовы, вось як шараговы грамадзянін, які адкрываю нейкія выданні, гляджу, чытаю інтэрнэт, навіны там розных каналаў і гэтак далей, як сябе ад гэтага ўсяго забяспечыць? Як пабачыць, што гэта можа не зусім праўда? Задаць сабе пытанне, што можа варта сумнявацца? Основное это нужно мыслить критически, потому что только критическое мышление, оно может дать гарантию того, что вы информацию эту проверите.
информацию, то есть проверять все через официальные источники обязательно, смотреть на то, кто, когда и зачем опубликовал эту информацию. Если информация направлена на то, чтобы вызвать у вас какую-либо эмоцию, чтобы заставить вас делать что-то быстро, быстро поделиться этим или быстро как-то отреагировать, это значит, что эта информация специально была таким образом сконструирована, чтобы на вас повлиять, и поэтому вам нужно просто от этого отстраниться, подумать и пока никаких действий не предпринимать. Ну и перед тем, конечно же, как чем-то делиться, вы должны быть 100% уверены в том, что вы делитесь действительно проверенная информация, той, которая заслуживает доверия, потому что именно человеческий фактор, именно то, что личная информационная безопасность, она дает нам общую безопасность, когда каждый не будет распространять дезинформацию, распространять фейки, то просто они не смогут циркулировать в обществе. А ў сітуацыі з каронавірусам яшчэ варта памятаць хіба, што ад гэтага можа залежыць і не толькі здароўе, а і жыццё той ці іншай асобы і нас самых. Дзякуй вам за гэтую размову. Спадарыня Марія Аўдзеева, дырэктарка па даследаваннях Еўрапейскай экспертнай асацыяцыі з Украіны, была з намі на сувязі. А мы змяняем тэму. У 1988 годзе на сходзе ў Чырвоным касцёле ў Менску створанае таварыства мартыралёг Беларусі і аргкамітэт Беларускага народнага фронту за перабудову адраджэння. А сёння арганізацыя знаходзіцца амаль што ў стане ліквідацыі, як і шматлікія іншыя грамадскія аб'яднанні. Пракаментаваць зачыстку грамадскага поля ў Беларусі мы папрасілі стваральніка руху за свабоду Александра Міленкевіча. Гэтага трэба было чакаць, бо Лукашенко савецкі чалавек, ён сталініст. І ён калі абяцаў у 94-м вернемся ў Савецкі Саюз і будзем жыць яшчэ лепш, чым там было. Больш дабрабыту будзе. І таму тут няма здзіўляцца чаму. Ён спрабаваў загуліваць з захадам і лічыў, што ён для захада робіць дазвол на грамадскія арганізацыі, на апазіцыйныя партыі, на нібы выбары, а на самой справе это ўсё яму было чуждае. І зараз, калі ён спалоханы больш, чым грамадства, яму трэба зачысціць. Любімая фраза «заганяем под плінтус». Ну і што? І што далей? Я думаю, Савецкі Саюз памёр, таму што не толькі эканоміка была неэфектыўна, а таму што не было грамадзянскай супольнасці, незалежных медыяў, незалежнай думкі. І толькі праўда, вот Хрушчоў там, прабачэння прашу, Гарбачоў дазволіў праўду і все рухнула. І ў яго тое самае, ён баіцца будучыні. Будучыня паказвае, што ў яго яе няма. І таму ён хоча ў мінулае і сам б'е сябе па нагах. Страляе па нагах, і гэта больш за ўсё б'е у саму ўладу, яна паказвае сваю абсалютную недзеяздольнасць. Безумоўна, шкада людзей, безумоўна, шкада асабліва больна за тых, хто ў турмах. Але праз гэты этап трэба прайсці. І яшчэ скажу, што грамадская арганізацыя – гэта не штампік, не бланк і не офіс. Грамадская арганізацыя – гэта людзі. Людзі і ёсць. Яны больш сталыя, больш мудрыя, больш моцныя. І ўсё застаецца, проста трэба перажыць гэты час, і ўсё адновіцца. І спадарства, за ўсё гэта знішчэнне, безумоўна, ёсць санкцыі. Еўразвяз гаворыць пра 5-ы пакет гэтых санкцыяў. У Менску ўвесь час пераконваюць, што нібыта гэтыя санкцыі не такія і страшныя, але тым не менш і ў суды падаюць, і абскарджванні пішуць, і таксама лаб'ююць унутры еўразвязу праз розныя каналы. Дык страшныя гэтыя санкцыі ці не страшныя? Гэтае пытанне іншае скірую да медыэксперта, аналітык Айсен Серж Харитонов з намі на сувязі. Вітаю. Вітаю. Серж, праблема санкцый ці ўсё ж такі не праблема для афіцыйнага Менску? Зразумела, гэта праблема і не толькі для Менску, але і для партнёраў менскага рэжыму. І, канешне, тая бравада, якую мы бачым з тэлебачання і з афіцыйных сустрэчаў, на якіх прадстаўнікі хунты заяўляюць, што санкцыі зробяць краіну мацней, што санкцыі зробяць эканоміку мацней, што яны не страшныя, гэта, канешне, блеф. І гэты блеф працуе ў такім фармаце ўжо не першы раз. Беларуская эканоміка пад Лукашэнкам існуе ва ўмовах санкцый
досыць працяглы час, але настолькі жорсткіх санкцыяў, як зараз, не было ніколі. Нагадаю, што ў снежні уступяць у поўную сілу амерыканскія санкцыі супраць калійнага сектара, і вось з гэтага часу пачнуцца сапраўды сур'ёзныя эканамічныя праблемы ў рэжыму. Гэта звязана з тым, што асноўная частка валютнай выручкі ў Беларусі прыходзіць праз 4 прадпрыемствы, і Беларускалі гэта адно з іх, адно з найбуйнейшых прадпрыемстваў, якое прадае свае тавары на захад і прадае гэты тавар на экспарт менавіта ў валюце. Серж, калі узгадваеце вось гэтую калійную галіну, то тут адразу публікацыя Блумберга, якая вось толькі-толькі з'явілася, пра тое, што Бельгія прасоўвае паслабленне санкцыяў супраць калійнай галіны ў Беларусі, матывуючы гэта тым, што церпяць працоўныя, так, якія працуюць у гэтых шахтах, на гэтым прадпрыемстве. Гэты момант вельмі важны. То бок, з аднаго боку, Злучаныя Штаты, тое, што мы чуем, так, якія будуць узмацняць гэтыя санкцыі, і Бельгія, якая гаворыць пра паслабленне. Што гэта азначае ў гэтым канфлікце? Я бы ўсё ж пачакаў нейкіх афіцыйных дадзеных і афіцыйных заяваў з бельгійскага боку, таму што тое, што пакуль што ёсць у публікацыі Bloomberg, выклікае некалькі пытанняў. Перш за ўсё, чаму менавіта Бельгія? Зараз спроба неяк змягчыць гэтыя санкцыі зыходзіць нібыта з гэтай краіны, але хацелася б нагадаць, што больш за ўсіх за правы працоўных хвалявалася і пераймалася кампанія Яра з Нарвегіі, якая была асноўным пакупніком калійных угнаенняў з Беларусь-Калія, і якім бокам апынулася Бельгія ў гэтым канфлікце. Зараз так досыць непроста зразумець, чаму ў гэтай краіны з'явілася нібыта цікаўнасць да Беларусь-Калія і адкуль заява пра праблемы з тым, што бельгійскія кампаніі атрымліваюць цяжкасці з-за санкцыяў, цяжкасці ў набыцці угнаенняў і усялякія розныя праблемы. Я бы ўсё ж пачакаў афіцыйных заяваў, таму што рэжым, як мы ўжо пабачылі некалькі разоў толькі за гэты месяц, вельмі любіць блефаваць і любіць звяртацца да сваіх лабістаў, якія агучваюць нейкія рэчы, якія пасля, як мы ўжо не першы раз маглі пабачыць, таксама не з'яўляюцца тым, аб чым з'яўляецца на самым пачатку. Калі гаварыць пра афіцыйныя рэчы, расійскі алігарх Міхаіл Гуцэрэў падае ў суд на Раду Еўразвязу за скасаванне санкцыяў супраць Лукашэнкі. Гэта небяспечна? Апроч Гуцэрэева зараз падаюць падобныя судовыя пазовы МАЗ, БелАЗ і Белаэранавігацыя. Я думаю, што гэта такі прагназаваны вынік тых абмежавальных мераў, якія былі ўведзеныя і Еўразвязам, і Злучанымі Штатамі і іх партнёрамі. Наколькі ёсць магчымасць таго, што гэтыя санкцыі будуць знятыя, я думаю, што такая верагоднасць на дадзены момант вельмі нізкая. Гэта звязана са стаўленнем да рэжыму Лукашэнкі, з стаўленнем да тых прадпрыемстваў, якія сапраўды былі звязаныя з сістэмнымі парушэннямі правоў чалавека. І ў выпадку з Міхаілам Гуцэрэевым увядзенне санкцыяў было звязана з той сувязю, якая існуе паміж ім і Александром Лукашэнкам. Еўразвяз разглядае ягоныя паўнамоцтвы, ягоныя магчымасці для вядзення бізнесу як наўпрост звязаныя з Александром Лукашэнкам. Таму я думаю, што магчымасць зняцця санкцый ці нейкага палягчэння абмежаванняў на дадзены момант наўрад ці можа быць высокай. Канешне, існуе доўгая гісторыя зняцця санкцыяў з беларускіх прадпрыемстваў у падобных абставінах, напрыклад, пасля падзеяў 2010 года. Але, як мы бачым зараз, той міграцыйны крызіс, сітуацыя з захопам самалёта Ryanair, усялякія іншыя такія досыць варожыя захады з боку рэжыма Лукашэнкі, яны толькі пацвярджаюць тое, што Еўразвяз і Злучаныя Штаты не збіраюцца спыняць ціск на гэты рэжым. Прытым я б хацеў дадаць асобна, што нават калі Еўразвяз будзе нейкім чынам памякчаць санкцыі, у дачыненні да беларускага калійнага сектару дзейнічаюць і менавіта Беларусь-Калія, дзейнічаюць амерыканскія сектаральныя санкцыі, якія значна больш
сур'ёзныя і паўплываць на іх ніхто не мае магчымасці у дадзены момант, таму што гэта вельмі працяглы працэс, перш за ўсё, і па-другое, з-за таго, што Злучаныя Штаты занялі прынцыповую пазіцыю па рэжыме Лукашэнкі. Таму нават калі просто палічыць, што сапраўды нейкія бельгійскія палітыкі збіраюцца звярнуцца да еўразвязу з тым, каб зняць санкцыйны ціск у межах еўразвяза, застаюцца амерыканскія санкцыі, якія надта больш жорсткія і ужыванне якіх больш сістэмнае, і гэта просто паказвае, што любая спроба зараз памягчыць санкцыі еўразвязу будзе сустрэтая просто ціскам амерыканскіх санкцыяў, якія працуюць зусім асобна і якія могуць быць такімі больш сур'ёзнымі ў дачыненні да кампаніяў, якія паспрабуюць іх абысці. Ну і ўсё, канешне ж, у руках Александра Лукашэнкі, які можа вельмі проста гэтыя санкцыі абысці, выканаць усе патрабаванні, і тады не будзе ніякіх санкцыяў. Яшчэ адзін вельмі важны момант, пра які хацеў бы запытацца, гэта лобінг, які вы ўжо ўзгадвалі. Таксама вось гэты лобінг, ён заўсёды быў з боку Владзіміра Макея, гэта вядомы гэтыя дыпламатычныя шляхі і гэтак далей. Наколькі ён моцны сёння, бо ўсё ж такі мы бачым і на дыпламатычным узроўні не надта добрыя адносіны, калі сказаць, што іх з некаторымі краінамі проста амаль што няма. Як прыклад, гэта апошняя высылка амбасадара Францыі. Трэба дадаць асобна, што апроч такіх стандартных дыпламатычных крокаў рэжым Лукашэнкі выкарыстоўваў і звычайных лабістаў, і набліжаныя да Лукашэнкі бізнэсоўцы выкарыстоўвалі сапраўдныя лабісцкія арганізацыі, у тым ліку ў Злучаных Штатах гэта адбываецца. Трэба разумець, што зараз рэжым Лукашэнкі знаходзіцца цалкам у міжнароднай ізаляцыі, і тыя сустрэчы, якія адбываюцца ў Макеі, гэта проста сапраўды смешна. Сустрэча з міністрам замежных справаў Нікарагуа, які заяўляе пра тое, што нібыта Нікарагуа будзе дапамагаць Беларусі у спыненні ціску з боку заходніх краінаў, якія нібыта варожа настроеныя да Беларусі. Трэба разумець, што Нікарагуа па сваім ВВП у 2020 годзе можна супаставіць з ВВП сталічнага рэгіёна Варшавы, але нікарагуанскі ў 7 разоў меншы. І вось падобныя партнёры, якія будуць нібыта займацца лабізмам у інтарэсах рэжыма Лукашэнкі, гэта просто не вытрымлівае ніякай крытыкі. Ёсць прынцыповае рашэнне і ў еўразвязе, і тым больш у Злучаных Штатах, што рэжым Лукашэнкі не можа працягваць сваё існаванне ў тым выглядзе, як гэта працуе зараз. І таму я думаю, што любыя спробы Макея, які таксама можа быць унесены ў наступным месяцы ў санкцыйныя спіскі ЕС, просто не будуць мець не то, што ніякага поспеху, з ім просто ніхто не размаўляе. Тут пытанне, ці ўвогуле гэтыя лабісты з такіх краінаў, якія вы называеце, не выкарыстоўваюць самога Александра Лукашэнку і ягонае атачэнне дзеля таго, каб таксама не зарабіць на гэтым усім у гэтай супрацы. Таксама важны момант, усё ж такі, пра які мы павінны размаўляць, гэта падвойнасць стандартаў некаторых краінаў, альбо прыватнага бізнесу, бо з аднаго боку ёсць санкцыі, ёсць абмежаванні, ёсць забароны, але мы раптам даведваемся, што беларускі лес выязджае у шэраг краінаў, што Ікея фармальна галандская, таксама мае нейкія там інтарэсы свае з Беларуссю. І можна тут пералічваць, гэта не адзіны выпадак, калі у абыход нейкіх санкцыяў робяцца нейкія хады. Што гэта? Двайныя стандарты сапраўды? Вы, напэўна, мелі на ўвазе шведскую Ікею. Яна фармальна юрыдычна зарэгістравана цяпер у Галандыі, канешне, шведская. Справа ў тым, што бізнес усё ж займаецца тым, каб зарабляць грошы.
гэта першасная і такая сутнасная аснова любога бізнесу, таму не трэба спадзявацца, што бізнесоўцы гэта нейкія людзі, якія больш за ўсё цікавяцца палітыкай і спадзяюцца зрабіць лепшай долю беларускага народа. Гэта, канешне, не так. І зразумела, што бізнесоўцы будуць заўжды спрабаваць абыходзіць санкцыі, будуць заўжды спрабаваць зрабіць умовы для вядзення бізнесу значна лепшымі, чым ёсць зараз. Адзінае пытанне, якое ўзнікае ў сітуацыі з Беларусю, гэта пытанне этычнае. Ці гатовы бізнес займацца зарабленнем грошаў на краінах, падобных да Беларусі, на рэжымах, якія займаюцца сістэмнымі рэпрэсіямі. Калі гэта так, то тады зразумела, чаму уводзяцца абмежаванні, калі бізнес не можа проста адмовіцца ад таго, каб зарабляць грошы з менскай хунтай. Таму, як мне падаецца, канешне, бізнесоўцы з розных бізнесаў будуць спрабаваць і абыходзіць санкцыі, змякчаць гэтыя санкцыі, але ўсё ж з-за таго, што заканадаўствам займаюцца не толькі бізнесоўцы, якія маюць нейкія магчымасці лабізму, але і людзі, якія займаюцца палітыкай, людзі, якіх абірае народ на выбарах, як у еўрапейскіх краінах, гэтак у ЗША і у іх партнёраў. Я не думаю, што бліжэйшым часам мы пабачым нейкія такія сур'ёзныя змены у санкцыйных абмежаваннях да Беларусі. Хутчэй за ўсё, новыя абмежаванні супраць менскага рэжыму будуць уводзіцца ў адказ і на міграцыйны крызіс. І я думаю, што напрыканцы наступнага месяца ці ў снежні менскі рэжым зноўку пакажа сябе ў адказ на увядзенне новых санкцыяў і уступленне ў сілу амерыканскіх санкцыяў. І вось зараз міжнародныя адносіны проста заходзяць у такую варонку, калі менскі рэжым адказвае на санкцыі нейкімі такімі незвычайнымі і агрэсіўнымі метадамі, і краіны захаду адказваюць на падобныя крокі увядзеннем новых кола абмежаванняў. атрымліваецца крышку замкнёнае, было б нейкае выйсце. Чакаюць яго, безумоўна, усе. Дзякуй, Серж, за гэтую размову. Серж Харитонов, медыэксперт, аналітык iSense, з намі на сувязі. І на гэтым, спадарства, ставім на сёння кропку. Для вас у студыі працаваў Сергей Пацасонны, але гэта яшчэ не ўсё ў студыі Белсат. Наперадзе адказы, што аб'ядноўвае наш тэлеканал Белсат і расійскі «Дождь». На адказы маёй каляжанкі Святланы Аўчаровай адказала гендырэктар тэлеканалу «Дождь» Наталья Синдеева. Пакідаю, спадарства, вас з гэтай размовай. Зычу добрага вечара и до сустрэчы ў эфире. В каждом разговоре сейчас, когда говорим о журналистике в России, тяжело избежать сравнений с ситуацией в Беларуси и так называемой белорусизации процессов, которые происходят в России. И, конечно же, в контексте 2024 года. Насколько для вас этот сценарий возможен и вот в каких сферах работы? То есть насколько... Ну, слушайте, мы, конечно, смотрим за вами внимательно и в ужасе думаем, что мы действительно повторяем сейчас. То есть мы просто чуть-чуть с запозданием идем, да, и у нас такой же сценарий, как и у вас, нас ждет. Думать так не очень хочется, и ты стараешься все равно себе находить какие-то не знаю, надежды, потому что очень тяжело работать, вдруг осознав, что такой может быть сценарий ваш. Поэтому не загадываем, опять же, работаем как можем, так работаем. Надеюсь, что все-таки нас как-то держит от вот этого скатывания совсем в такой жесткий, практически террор по отношению к медиа, СМИ, журналистам. А вот что вы говорите своим сотрудникам в момент, в очередной момент, куда же уже хуже? Чтобы, не знаю, чтобы поддержать, чтобы каждый поверил, или они... Мне не надо ничего говорить. Ребята видят, главная мотивация внутренняя, это то, что мы делаем, это мега важно. И это так осмысленно. И когда ребята понимают, что их репортажи, их сюжеты, они кому-то помогают, потому что понятно, что все равно, как только какое-то событие попадает в информационное поле,
об этом рассказывают журналисты всех независимых, как правило, СМИ, и какая-то следует реакция, и это особенно касается провинции, то есть если там что-то происходит, какая-то совсем вопиющая там ситуация несправедливости и так далее, то если это вдруг рассказали журналисты об этом, то там много примеров, когда все-таки процесс останавливался, и там человека, не знаю, не сажали в тюрьму или еще что-то. Поэтому мотивация основная у всех – это как важно то, что мы делаем. И там вот Маша Борзунова сделала фильм как раз «Страна в изгнании» про уехавших. Она, кстати, была здесь тоже, в Варшаве. Это какой-то фильм, который, ну, понятно, на нас произвел сильное впечатление, на россиян, да, живущих там в России. Но мне кажется, он был очень важный для белорусов, этот фильм, потому что он показал как бы еще такую другую сторону вынужденных иммигрантов, да, которые никогда не хотели уезжать, которые уехали, при том, что даже не обязательно были в какой-то опале, просто они считали, что все, надо как-то поменять свою жизнь. И мне кажется, что вот Маша делала это кино, она делала с такой любовью на такой разрыв внутренний, да, и своих эмоций, что, ну, такую, как Маша, они у меня все такие, да, их не надо мотивировать. Но они знают, что то, что они делают, это очень надо. То есть в этот момент, конечно, разрыва как бы мы понимаем и чувствуем, потому что все эти события как бы проходят через каждого из людей сейчас, которые работают и освещают эти новости, как бы это тяжело не было. И тут возникает вопрос, насколько ты можешь оставаться объективен и насколько ты можешь отстраняться от всего происходящего. Не можешь. Ну и не нужно. Я, например, считаю, что вот объективность надо сохранять в фактах, а в отношении к событиям не надо быть никаким объективным. Ну, конечно, ты субъективен. Ну, как бы мы же не будем говорить, что Лукашенко и его режим это, ну вот, там, типа, хорошо, там, ну и плохо, да, потому что важно соблюсти этот какой-то баланс. Или там просить, ну, очевидно, это плохо. Ну и да, к этому есть отношения, и можно здесь быть субъективными и эмоциональными. Ну, я думаю, что у нас просто очень часто звучит мнение, что вы не показываете вторую сторону. Чаще всего это вторая сторона. Нам тоже такое говорят. У нас такие же претензии к нам. Но просто вторая сторона просто не приходит, отказывается, не ходит, и поэтому мы тоже не можем дать. Но у меня глубокое убеждение, что в фактах, да, надо сохранять объективность. Ну, как бы вот факт есть факт, да, вот он такой, даже нет объективности, это факт. А в эмоциональном отношении, ну, нет, мы все, все субъективно. Но все равно есть какая-то грань между собственной позицией и уже активизмом открытым. Я не знаю. Это такой хороший сейчас спор, постоянный уже на протяжении там нескольких лет. Я считаю, что мое мнение, мои журналисты, многие с этим не согласны. Я считаю, что в ситуации, когда идет такое давление на СМИ, в ситуации, когда нас мало, нас это не только СМИ, а людей, которые как-то по-другому думают, да, и нас как бы со всех сторон нас окружает огромное количество, там, не знаю, федеральных эфиров, каналов, пропагандистов и так далее, то не надо стесняться, не надо вообще бояться, в том числе занимать активную позицию и быть практически активистом, даже если ты журналист. Я считаю, что это честно. Вот. Но это мешает, ну, то есть вот ребята, например, главный редактор, он со мной не согласен, мы все время на эту тему спорим. Вот. Но, понимаешь, когда ты перестаешь, то есть уже занимаешься не журналистикой, а правозащитной деятельностью, а ты фактически ей занимаешься, да, потому что ты все время как бы работаешь правозащитником, да, и ты не пропускаешь такие сюжеты, ты не пропускаешь такие новости, ты об этом рассказываешь, ты начинаешь это копать и так далее. И ты, ну, как бы правозащитник вполне себе очень часто акционист. Ну, просто потому что без явной позиции, без явного к этому отношения и демонстрации этой позиции очень сложно, ну, быть правозащитником и выполнять, не знаю, защищать там людей и там, добиваться чего-то. Поэтому я считаю, что активизм, особенно в заданных у нас и у вас условиях, вполне себе может быть.
Но всегда существует вот этот момент компромисса. То есть все равно каждый из нас, даже и журналист в кадре, и люди, которые стоят за камерой, всегда возникает вопрос, тем более для вас, как СМИ, которая работает, остается в России, вот этой грани и ценности того, что мы можем сказать, и того, что мы можем сказать, чтобы остаться работать. Существует ли нет, такой вообще вопрос? Нет. Вот то, что вы сейчас говорите, вообще нет. Невозможно. Ты эту грань не определишь никогда. Ты не знаешь, в какой момент ты перешел какой-то условный флажок, ну, условный, да, из-за которого ты можешь потом, ну, всего лишиться. Нет, поэтому самое, как бы, жесткое мое требование к редакции – это соблюдение нашего законодательства. А его очень сложно соблюдать. Очень. У нас сейчас такое количество ограничений, такое количество на нас наложили всяких пометок, сносок, упоминаний. Это можно, это нельзя, про это можно рассказать, про это нельзя, это административно. Ну, то есть очень много, да, ограничений. И их достаточно сложно все держать постоянно в голове. Но это единственное мое требование. Ну, то есть... Любая дальше свобода в рамках закона. Вообще. Вот очень сложно его не нарушать, но надо его не нарушать, надо за этим следить. Все остальное вы делаете то, что вы должны делать. Я надеюсь, что все будет хорошо. Я сохраняю оптимизм и Да, желаю я это тоже. всем нам. Я тоже, и вам тоже. Всем журналистам и всем, кто поддерживает, потому что вы уже отмечали, и мы всегда подчеркиваем, что зрители и люди, которые смотрят, которые дают тебе фидбэк, это самое дорогое. Конечно. И это реально то, что заставляет рисковать, идти, делать. Ну, конечно, конечно. Когда за тобой уже такая аудитория, которая в тебя верит, ну, конечно. Наташа, большое спасибо, что вы к нам пришли. Спасибо. Генеральный директор телеканала «Дождь» Наташа Синдеева, гость нашей студии. Еще раз большое спасибо. А хто калі не мы? Гэта не дзеля нас, а дзеля свабоды нашых дзяцей. Вітаю, спадарства, з вами Ярослаў Сцешык. Пачынаем аб'ектыў. Алігарх Міхаіл Гуцэрыеў падаў пазоў у суд Еўразвязу і патрабуе зняць з яго санкцыі, уведзеныя за ўдзел у схемах Александра Лукашэнкі. А што яшчэ сёння ў навінах? То, что люди вот сейчас, белорусы, выживут, это будет просто удачное стечение обстоятельств. Правал медычнай сістэмы. Вы все хвалились, как классно справляетесь с эпидемией, как весь мир вам завидует. Вы преступники. Энергия для Зеленского. Речь идет об импорте 900 миллионов киловатт-часов электроэнергии из Беларуси. И как мне сегодня уже дополнили этот источник, что речь идет об импорте в декабре. Надзвычайное становішча на межах. Рэжым Лукашэнкі становіцца больш агрэсіўны і стварае небяспеку для ўсёй Еўропы. Мы сведкі гібрыднай атакі, якую зрэжысаваў беларускі рэжым. Тэрмінова лячыць людзей і адначасова здымаць маскі. Так Александр Лукашенко загадаў чыноўнікам з усіх беларускіх рэгіёнаў змагацца з пандэміяй каронавіруса. Удзельнікі круглага стала сядзелі з адкрытымі тварамі. Калі больніцы перапоўніліся хворымі на ковід, а паліклінікі прыпынілі планавую дапамогу хворым, Лукашенко абвесціў тыдзень прафілактыкі хваробы. Ці ёсць дзяржаўная стратэгія супраць пандэміі? Юлія Цельпук.
Не паспелі беларусы прызвычаецца да абавязковага нашэння масак у грамадскіх месцах, як Лукашенко загадаў адкруціць захаду Мінздароўя. Если вы к президенту свободно заходите, так зачем же вы издеваетесь над людьми? У меня действительно ни один человек никогда не приходил в намордниках, не спрашивали у него, вакцинирован, нет, ПЦР-тесты не делали. Таму перад стартам прысвечанай каранавірусу нарады маскі знялі чыноўнікі, якія іх на сабе мелі. Як будзем змагацца з ковідам, Лукашенко патлумачыў кіраўнікам з усіх куткоў краіны, у якіх больніцы перапоўненыя, а планавы прыём пацыентаў меўся быць прыпынены. Аднак і гэта Лукашенко забараніў рабіць. Если лечите, то лечите как следует. Начиная от этой зоны и заканчивая везде на улицах, Дмитрий Леонидович. Подняли бучу на всю страну. Узяцца за лячэнне людзей праз тыдзень прынесці справаздачы. Мінздароўя кажа, не стае лекараў і ложкаў для хворых. Лукашенко раіць не ператрымліваць у шпіталях тых, хто ўжо ачуняў. Працаваць больш. Прэм'ер-міністр Роман Галоўченко канстатаваў, што не стае і грошай на барацьбу з COVID-19, бо колькасць хворых расце. Запрасіў каля 250 мільёнаў рублёў, 140 з іх на набыццё лекаў і вакцын. Жорсткія супраць эпідэмічныя захады ашчаджалі б і грошы і ратавалі жыцці, кажа імунолог Ганна Барушка. Или все соблюдают, и тогда мы видим действительно снижение там цифр заболеваемости и смертности, или мы их не соблюдаем, и тогда мы видим просто, ну, как Африка такая, условно говоря, но где-то в центре Европы. Вот, когда народ малограмотен, потому что там он не верит ни правительству, никому ничему не верит, там смертей вокруг него нет, значит смертей нигде нет. Лекар распавяла, што дзяржава праз усе рычагі мае заахвочваць людзей рабіць прышчэпкі. Прынамсі таму, што сярод прышчэпленых не выяўляюць асобаў, якія хварэюць на ковід у цяжкай форме. Лукашенко ж у карысць вакцынаў не верыць, але разам з тым рыхтуе сваю на 2023 год, бо... Мы посмотрели, сделали вывод. Это были мои слова, что мы будем жить с этим ковидом. Ковід надоўга, але грошы пойдуць на наладжванне вытворчасці. Замест закупу апаратаў ШВЛ у раённыя больніцы, дзе могуць ратаваць ужо сёння. До конца года у Беларусь трапяць толькі 15 новых апаратаў. То, что люди вот сейчас, белорусы, выживут, это будет просто удачное стечение обстоятельств. Вот и все. Сколько выживет белорусов, непонятно. Невядома, колькі асобаў памруць. Давер да афіцыйнай статыстыкі падае, калі параўноўваем лічбы з суседзямі. У Беларусі за апошнія сотні памерлі 15 асобаў. Ва ўкраіне, дзе насельніцтва утрая большае, ковід забраў 412 асобаў. Адказныя за эпідэмічную катастрофу маюць трапіць пад крымінальную адказнасць паводле 3 артыкулаў. За падмену статыстыкі, халатнасць і перавышэнне ўлады, заявіў кіраўнік НАУ Павел Латушка. Вместо того, чтобы мотивировать людей, прививаться, пропагандировать социальную дистанцию и ношение масок, вы все хвалились, как классно справляетесь с эпидемией, как весь мир вам завидует. Вы преступники. Летась Александр Лукашенко іранізаваў з каронавірусу і раздаваў парады лячэння гарэлкаю, саунай, працай на вуліцы. Сёлета, калі свабодны ложак у шпіталі зрабіўся марою цяжка хворага ковідам, праблему прызнаў, але стаўлення не змяніў. Юлія Цельпук, Белсат. Коронавірус лютуе зараз і ў беларускіх турмах. На крычаўскага журналіста Сергея Няроўнага завялі адміністратыўную справу за тое, што ён паставіў лайк старонцы выдання «Тутбай», прызнанага экстрэмісцкім. Заўтра працяг суда, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». А грамадзянам, затрыманым за каментары ў інтэрнэце ў справе застрэленага сілавікамі Андрэя Зельцара, больш за 20 дзён не аддаюць перадачаў. Паводле праваабаронцаў, усіх затрыманых утрымліваюць у жодзінскай турме нумар 8. Для іх увялі адмысловы каранцін. Больш за 3 тыдні фігуранты справы сядзяць у тым самым адзенні, у якім іх затрымалі, без цёплых рэчаў і сродкаў гігіены. Кіеў можа скасаваць эмбарга на пастаўку электрычнасці з Беларусі. Яшчэ напрыканцы траўня Украіна адмовілася набываць электрычнасць у дзяржаваў, якія не ўваходзяць у створаную еўразвязам энергетычную супольнасць. Але цяпер украінскія медыі і незалежныя эксперты паведамляюць пра аднаўленне перамоваў аб пастаўках з Беларусі. Александр Попко.
Украина можа аднавіць энергетычную супрацу з Александром Лукашенком. Перамовы пра пастаўку электраэнергіі з 11 до 13 кастрычніка ў беларускім міністэрстве энергетыкі вёў віцэ-прэзідэнт украінскага энергаатаму. Пра візіт у Менск лідара дзяржаўнай кампаніі, якая кіруе украінскімі АЭС, паведаміла экспертка ў галіне энергетыкі Вольга Кашарная. Речь идет об импорте 900 миллионов киловатт-часов электроэнергии из Беларуси. И как мне сегодня уже дополнили этот источник, что речь идет об импорте в декабре. За беларускую электрычнасць Киев заплаціць больш за 100 мільёнаў долараў, мяркуе Вольга Кашарная. Дамову могуць заключыць на 2 месяцы. На запад Белсату пра планы аднавіць пастаўкі электрычнасці з Беларусі энергаатам пакуль не адказаў. Раней Міністэрства энергетыкі Украіны зняпраўдзіла інфармацыю пра магчымы імпарт электрычнасці з Беларусі. Для планавага праходжання ацяпляльнага сезону ў Мінэнерга пытанні камерцыйнага імпарту з Расіі і Беларусі не разглядаюцца. Мінэнерга звярталася да Нацыянальнай камісіі дзяржаўнага рэгулявання ў сферах энергетыкі і камунальных паслуг, запрапановваю забараніць імпарт з Расіі і Беларусі. Набываць электрычнасць у краінах, якія не ўваходзяць у створаную еўразвязам энергетычную супольнасць, Украіна адмовілася 26 траўня. Тэрмін дзеяння эмбарга да 1 лістапада. До 2023 года Украіна хоча цалкам адключыцца от энергосистемы России и Беларуси. Подготовка к отсоединению ведется, и одно не связано с другим. То есть подготовительные мероприятия, а необходимость пройти конкретные пиковые периоды – это необходимость пройти конкретные пиковые периоды. Набываць энергію ў суседа, які раней вінаваціў Кіев у рыхтаванні так званых тэрарыстаў, Украіну падштурхоўвае энергетычны крызіс. Рыхтуючыся да зімы, цеплаэлектрастанцыі закупілі ў 4 разы менш вугалю, чым планавалі. Прычынаю дэфіцыту стаў рэзкі скачок ужывання энергіі ў Еўропе. Ён прывёў да падаражання вугалю і газу. Ва ўкраінскім урадзе ўжо гучалі прапановы замест дарагога паліва набыць больш танную энергию у суседа. Мы покупаем у Лукашенко электроэнергию за деньги, за валюту. Он возвращает кредит Российской Федерации, это государственный кредит. А Россия покупает вооружение, да, чтобы убивать наших на фронте. Я не согласна, как мать солдата и теща офицера. На думку Вольги Кашарнай, энергію Киев намагаецца набываць з Астравецкай АЭС, пабудаванай за расійскі крэдыт. Еўрапейскія саюзнікі Украіны, Літва і Польшча не лічаць БелАЭС адпаведную стандартам бяспекі. Чарговы раз прэзідэнт Літвы выступіў супраць таго, каб энергія адтуль трапляла на еўрапейскі рынок. Мы не толькі на піку арганізаванай беларускім рэжымам гібрыднай атакі, але жывём побач з пабудаванай каля мяжы небяспечнаю беларускай АЭС. Ціск на рэжым, каб ён выконваў міжнародныя патрабаванні ядравай бяспекі, не мусіць слабець. Пасля запуску АЭС Беларусь зможа выпрацаваць у 1,5 разу больш энергіі, чым трэба беларускім спажыўцам. Пасля 3 месяцаў перапынку першы энергаблок запусцілі 4 кастрычніка. Паводле міністра энергетыкі, запусціць другі плануюць на лета. Александр Попко, Белсат. Латвія падоўжыць дзейнае надзвычайнае становішча на мяжы з Беларусю з 10 лістапада да 10 лютага. За мінулыя сотні латвійская памежная служба перадухіліла 15 спробаў нелегальна перакрочыць мяжу з нашай тэрыторыі. Літва і Польшча адчуваюць на сабе ўсё большы ціск рэжыму Лукашэнкі. Арганізаваная беларускімі сілавікамі і чыноўнікамі масавая нелегальная міграцыя нарастае, а мігранты ўсё часцей фізічна штурмуюць мяжу, спрабуючы разбурыць агароджу. Тэму агульнай абароны ад гібрыднай агрэсіі літоўскі і польскі прэзідэнты абмеркавалі сёння ў Вільні. Я заўсёды кажу, што мы з адказнасцю ставімся да аховы польскіх межаў у сувязі з міграцыйным крызісам, які стварыў рэжым Лукашэнкі. Гэта наш абавязак як чальцоў еўразвязу. Мы абавязаныя перад нашымі еўрапейскімі партнёрамі. Для Літвы, як і для Польшы, вельмі важна, што адбываецца ў суседняй Беларусі. Рэжым Лукашэнкі становіцца больш агрэсіўны і стварае небяспеку для ўсёй Еўропы. Мы сведкі гібрыднай атакі, якую зрэжысаваў беларускі рэжым. Спробы нелегальна перакрочыць мяжу з боку Беларусі еўрапейскія памежнікі фіксуюць штодня. На польскай мяжы учора 612 гэткіх спробаў, на літоўскай 149. З 25 жніўня гэта самы высокі паказнік, падкрэсліваюць у Літве. Злучаныя Штаты будуць умацоўваць стратэгічнае партнёрства з Украінай і працягнуць падтрымліваць яе ва ўмовах расійскай агрэсіі. Пра гэта заявіў кіраўнік Пентагону Ллойд Остын падчас візіту ў Кіеў.
Падрабязней у аглядзе падзеяў замежжа. Працягваецца знакавы візіт міністра абароны Злучаных Штатаў у постсавецкія краіны, што пацярпелі ад агрэсіі Расіі. Пасля афіцыйнага візіту ў Грузію Ллойд Остын ва ўкраіне сустрэўся з прэзідэнтам Уладзімірам Зяленскім і міністрам абароны Андрэем Таранам. Давайте наўпрост казаць, што Расія пачала гэтую вайну. І Расія – той камень, што перашкаджае мірнаму рэгуляванню. Яны пачалі парушаць тэрытарыяльную цэласнасць і суверэнітэт Украіны. Мы будзем са свайго боку рабіць усё магчымае, каб падтрымаць намаганні Украіны, развіваць яе здольнасці ў абароне тэрытарыяльнай цэласнасці і недатыкальнасці. Падчас візіту Ллойда Остына ў Грузію напярэдадні падпісалі двухбаковы мемарандум аб партнёрстве ў галіне абароны. Украіна, як і Грузія, мае тэрыторыі, акупаваныя Расіяй. З 2008 года акупаваная Паўднёвая Асетія і Абхазія, з 2014 працягваецца канфлікт на ўсходзе ўкраіны. Таксама Расія анексавала Крым. 21-22 кастрычніка Ллойд Остын возьме ўдзел у сустрэчы кіраўнікоў абаронных ведомстваў краінаў НАТО ў Брусэлі. Камісія Сенату Чэхіі ў справе Канстытуцыі і парламенцкіх працэдураў запрапанавала пазбавіць 77-гадовага Мілаша Зэмана прэзідэнцкіх паўнамоцтваў праз стан здароўя. Паводле высновы дактароў Цэнтральнага вайсковага шпіталю, у рэанімацыі якога застаецца Мілаш Зэман, прэзідэнт не здольны выконваць сваіх функцыяў. Згодна з меркаваннем шпіталю вайсковага універсітэту, улічваючы характар асноўнай хваробы, доўгатэрміновы прагноз для здароўя прэзідэнта Мілаша Зэмана ацэньваюць як скрайне нявызначаны. І ў выніку імавернасць вяртання да працы ў наступныя тыдні ацэньваюць як малаверагодную. Рашэнне перадаць паўнамоцтвы прэзідэнта прэм'ер-міністру краіны і старшыні ніжняй палаты парламенту Сенат мае прыняць да 8 лістапада, то бок да склікання новай палаты дэпутатаў. Пад міжнародным ціскам вайсковая хунта ў М'янме вызваліла сотні палітычных вязняў, цытата, з гуманітарных меркаванняў. Усяго плануюць вызваліць больш за 5,5 тысячаў чалавек. Усе яны былі арыштаваныя падчас пратэстаў супраць вайскоўцаў, якія захапілі ўладу пасля перавароту сёлета ў лютым. Вызваленыя павінны будуць падпісаць дакумент, у якім абавязваюцца не здзейсняць ніякіх актаў гвалту супраць краіны. Маю сястру арыштавалі, бо хтосьці паскардзіўся на яе. Яна выдае кнігі. Яе арыштавалі з выкарыстаннем паліцэйскіх машынаў і вайсковых грузавікоў. Я спадзяюся, яе адпусцяць. Яе чакаюць 2 дзяцей. Я хачу, каб яна вярнулася як найхутчэй. Вызвалілі палітычных вязняў пасля таго, як кіраўнік хунты генерал Мін Аун Ляйн не здолеў трапіць на саміт краінаў Паўднёва-ўсходняй Азіі, запланаваны на канец кастрычніка. Замест яго ад М'янмы запрасілі непалітычнага дзеяча, які не належыць ні да адной групоўкі. Сам генерал называе вінаватым у гвалце ў краіне апазіцыйны ўрад і ўзброеныя этнічныя групоўкі. Ірына Дарафейчук, Белсат. З далёкай М'янмы вяртаемся ў палітычна блізкую Беларусь, але ў нас ёсць все ж такі добрыя навіны. Нацыянальны мастацкі музей выпусціў калекцыю маляўнічых масак і супраць каронавіруса, і для душы, для сапраўдных аматараў. У калекцыю ўвайшлі фрагменты твораў «Астрал абсерваторыя» з квадрантам на кольцы Сатурна беларускага мастака Язэпа Драздовіча, жаночы партрэт і нацюрморт з дынямі і гарбузамі расійскага мастака Іллі Машкова, Мадонна ў кветках фламандца Даніэля Сегерса і фрагмент японскага пояса Обі 19 стагоддзя. Набыць такую маску можна ў сувенірнай краме музею. І напрыканцы выдання няскораныя беларусы, якія, незважаючы на ўсе рэпрэсіі рэжыму, працягваюць нагадваць, што змаганне за вольную незалежную Беларусь трывае. А мы з вамі цудоўна ведаем, што хто змагаецца, той рана ці позна, але абавязкова перамагае.
На гэтым у мяне ўсё, але не пераключайце. Адразу пасля прагнозу надвор'я на заўтра размова дня Віталя Цыганкова пра тое, як беларускую нацыянальную ідэю зрабілі экстрэмісцкай. З вами быў Ярослаў Стешык. До сустрэчы.